Ой, напэўна, кумы прыехалі да нас. Ой, калі Заходзьце, калі ласка, заходзьце. Заходзьце. Чакаем вас, чакаем. А вось і хрэснічка ваша, прыгожанькая. Бярыце наша народжанае, а прывязіце да нас хрышчонае. Перадавайце бацькіку. Ну вот. А зараз пойдем обойдем вокруг стола по солнцу три разы. А зараз трэба прысесці на дарожку, моўчкі, не размаўляя, каб дарожка удалай была. І нельга садзіцца насупраць звярэй. Ну што, трэба ў дарогу. Ну што, бацькі, благаславіце ваша дзіця да Хрыста ў дарогу. Благаслаўляем. А ў дарожку трэба ўзяць з сабой соль і гліну. А на перакрыжаванні дарог вам, кумы, абавязкова трэба выкінуць соль і гліну, чтоб дзіця не сурочылі яго. Вот. Калі ласка. А ў дарозе между сабой кумы не размаўляюць. Вот, каб дзіця Трэба не было ехаць моўчкі. крыклівым, трэба ехаць у храм моўчкі. Пакладзем на дарогу іголку і лён, каб калі ваша дзяўчына вырасце, была добрай гаспадыняй. А вы, кумы, тройчы падыміце дзіця над парогам, каб дарога была светлай і шчаслівай. А дзяўчынка была каб добрай гаспадынькай. Ну-ка, угору. Раз, два, тры. Ой, добрая гаспадынька, Аліса. І пасля гэтага пераступайце парог і ў добрую вам дарогу. Дзень добры, гаспадарыкі! У хату вашу прыгожую нам госцікам гожую. Вось вам Добры дзень. пачастуначкі, трымайце, Дзякую. трымайце. Добры дзень, гаспадарыкі, добры дзень, бабулечкі нашы, добры дзень, красунечкі, пожалуйста. Спасибо. Калі ласка. Дзякую. Добры дзень, людзі добрыя. Хадзіла я блукала па свеце, ваша дзіцятка шукала. Але правяла дарожка да вашага парожку. Вось мы прыйшлі не з пустымі рукамі, а з падарункамі, калі ласка. Дзякую. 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 Добры дзень вам у хату. Хай у вас усё добрае вядзецца ды памнажаецца. А вось і аладачкі ў хустачке. Хуценька развяжу хустачку. Хай наша дачушка пачынае гаварыць хуценька і чысценька. Добры дзень. Дашенька, моя девочка, дару табе грошы, каб твоё дзіця жыло ў раскошы. Дзякуй вялікі. Шчасця і багацця вашай хаце. Здароўя вашай дзіцяці. Дзякуй вялікі. А я учора п'яна была, а я учора п'яна была. Сягоння галоўка баліць, сягоння галоўка баліць. Маніліся госці к нам быць, маніліся госці к нам быць. А першым быў кум ды кума, а першым быў кум ды кума. Бабуля ў вывернутым кожуху, каб дзіця малое сурокаў не баялася. Заходзьце, шчыра вас вітаем, духмяным, шчодрым караваем. Але вы, хросныя бацькі, павінны пераступіць парог і назваць ціхенька-ціхенька імя дзіцяці, якое ёй далі пры хрышчэнні. Алиса. Нате вам ваша рожденная, а наша хрещеная. Дай Боже вам гэтае дзіцятка, бацькі, мець у пацеху, а ў горы утеху. Сёння ў нас хвала табе, Божа, забялілася наша ложа, пожадала Даша вишневого соку, позовите вы Сергея стоку, каб достал Сергей жонцы соку, каб достал Сергей жонцы соку, а коли для сына могу и достать, коли для дочушки прошу выбачать, а и у матки с батьком ровные детки, принеси нам соку на ответки. А и у матки с батьком ровные детки, принеси нам соку на ответки. А что, батька не помогал? Да помогал. А я же без батьки, а я же без батьки. Ай, спасибо ковалю, ай, спасибо ковалю, что сковал нам дитя, что сковал нам дитя. Ну, а кузня у яго, ну, а кузня у яго, вельми теплая была, вельми теплая была. А сама ковалиха, добрый мех надула, добрый мех надула. Коваль ручки не вкукнул, коваль ручки не вкукнул, молоточком не стукнул, молоточком не стукнул. А дитя нам сковал, а дитя нам сковал. Ай, спасибо ковалю, что наладил нам гульню. Ай, спасибо ковалю, что наладил нам гульню. А зараз трэба пакласці дзіцятка ўжо ў калыску. Трэба, няхай адпачываюць ужо хутчэй, стамілася. А каб забяспечыць спакойны сон, трэба пакласці ў калыску вугольчык. Вугольчык. Трымайце. Хлеб, соль ды лыжачку. Калі ласка, кладзіце ў калыску. Это каб забяспечыць добры, спакойны сон дзіцятку. Ну што ж, гаспадарыкі, запрашайце гасцей да столу. Першымі, даражэнькія кумочкі, займіце сваё пачэснае месца. Вось тут, на куце. Вось так, па сонцу. Вось, сядайце. А кум ды кума, разумныя дзеці, им двоим на куце сягоння сядзеці. Им двоим на куце сягоння сядзеці. Куму ды куме на дзіця глядзеці. Куму ды куме на дзіця глядзеці. Ну, гаспадарыкі, запрашайце астатніх гасцей за стол. Бачыце, госцікі, як роўненька стаяць сталы. Стол доўгі, роўны. Это каб жыццё нашай Алісушкі было такое доўгае і прамое, як гэты стол. І каб яна, калі вырасце, жыла ў згодзе і ў ладзе. Ай, кумочкі нашы даражэнькія, вы ж Прысядзьце бліжэй адзін да аднаго, прытуліцеся. Гэта каб зубкі ў нашай малой раслі роўненькія, шчытненькія. Ну, а зараз, кумочкі даражэнькія, падыміцеся. Калі ласка, гаспадарык наліем у чаркі гарэлкі. А вы, кумочкі, пакладзіце ў свае чаркі капейкі. І вам трэба адпіць трохі гарэлкі з чаркі, а астатнюю выліць у гору і сказаць: «Божа, благаславі, каб наша хрэснічка вот так высока скакала». Божа, благаславі, каб наша хрэснічка вот так высока скакала. Божа, благаславі, каб наша унучачка вялікая і здаровенькая расла. Вот так. А грошыкі Алісушкіна багацце. Піце мёд, віно, каб наша малое шчаслівае расло. Толькі вы, госцікі, за стравы не прымайцеся, пакуль апошні не атрымае чарку гарэлкі. Налівай, гаспадарык, усім. Кумочки. Будьте здоровенькие. Кумочки, будьте здоровенькие. Будьте здоровенькие. Кумочки выпивают. Видели Алису под Христом, дай Боже увидеть под венцом. Видели Алису под Христом, дай Боже увидеть под венцом. Бачылі Алісу пад Хрыстом, дай Божа убачыць Алісу пад вянцом. Бачылі мы Алісушку пад Хрыстом, дай Божа убачыць Алісушку пад вянцом. Частуйцеся, госцікі, чым Бог паслаў. Паспрабуйце маіх страў. Калі ласка, запрашаю. Дзякуй, дзякуй. А што ж там кумочкі нашы прыціхлі? Можа, закахаліся ўжо там? Можа, і закахаліся. Каб я знала, каб я ведала, што ты ў мяне кумай будзеш, што ты ў мяне кумай будзеш. Пасадзіла б я цябе ў гародзе на градзе чырвонаю ружаю, чырвонаю ружаю. Дождик лее, сонца грэе, мая кумка маладзее. Дождик лее, сонца грэе, мая кумка маладзее. Каб я знала, каб я ведала, што ты ў мяне кумам будзеш, што ты ў мяне кумам будзеш. Пасадзіла б я цябе ў гародзе на градзе сінім васілёчкам, сінім васілёчкам. Дождик лее, сонца грэе, мой кумочак маладзее. Дождик лее, сонца грэе, мой кумочак маладзее. Ну што, госцікі, паелі, папілі, чаго хацелі, а цяпер трэба і косці размяць, трошкі патанцаваць. Ай, трэба Давайце. размяць косці, засядзець. Музыка заіграе нам. Ну а зараз запрашаем на нашу азінскую лявоніху. Прощай, госцікі, выходзьце лучше з намі. А солнце? Под руку. А круг? А солнце? Опять стали? Шире, шире. Гаспадары, вы, кумы, цяпер навек звязаны. Вы бацькі, якія дзіця нарадзілі. Яны бацькі, якія дзіця хрысцілі. Будзеце разам дзяўчынку гадаваць і даглядаць. А, паглядзіце, а гаспадыня ўжо вінамёткі рыхтуе. Да полу, куму, да полу, дадуць намётку дадолу. Як таўчы малоць, кум наш нядужы, пад намётачкі, кум наш дасужы. Як таўчы малоць, ох, цямне, а намётачку дайце мне. Да полу, кумке, да полу, дадуць намётку дадолу. Як таўчы малоць, кумка нядужа, пад намётачкі, кумка дасужа. Як таўчы малоць, ох, цямне, а намётачку дайце мне. Не успела наша хрэснічка ўзрасці, вялела кашу прынесці. А каша у нас! Розалия, помоги кашу сюда! А попробуйте нашу кашу! Каша-то у нас смачная, а наваристая. Не-не-не, неправда. Не-не-не, вы не спрабавалі, вы пакаштуйце. Паспрабуйце нашу кашу. Нет, сначала копеечку. Нет, за такую кашу мы не будем платить. Не-не. Я готовала, а я не платить не буду. Ага. Нет, что тут не то. Мы пойдем до кумочку, пойдем до кумочку. Кашу, кашу, хай поспробуем. Какая смачная. Не соглашайтесь, не соглашайтесь. Не хаць. Не хоча ні гаспадыня, ніхто не хоча. Ой. Ай-яй-яй-яй, что ж ты, Розалия? Я старалася, як могла. Зготовала смачную кашу. Идите нам потанцуйте, а мы поглядим. Ну, коли заплатите, мы же потанцуем. Вот, у меня тут кармашек есть. Ну, треба заплатить. А вот. Не, вы сначала станцуйте, уже нам не сподобается ваш танец. Ну, сейчас. Вот, если сподобается, мы заплатим. Танцуйте. Розалия. Музыка. Домой. Домой. Не пойду домой, мне тут сподобалось. Кашу твою наели. А кашу мою верните. Я ее еще кому-нибудь и продам. Кума, где мои наметки? Ой, не ведаю. Ой, глядите, глядите, цыгане были. Цыгане были, точно яны украли. Не брали мы. Не брали, не брали. Наши, да. Розалия, 3 рубли, 3 рубли. Больше это не отдадим так. За меньшую плату. За меньшую. А, не, сколько? 1 рубль. Нет. Другие. Погляди, я погляди, Розалия. Золотая. Пойдет, золотая. Берите, берите. Маловато, совсем не дадут. Маловато трохи будет. Еще одна золотая. А может, кому поворожить? Рублей. Кому не дорого? Третий рубль. Ну, все, Розалия. Ну что, згодны вы? Ну, як Розалия теперь там. Отдавайте куму. Отдавайте. А Розалия? Розалия, 1 рубль. Лады, Добре. Бережи, не губляй больше. Не губляй, да. Ну, а на счастье нашей крещеной бабка одари всех кашей. Ну что, дорогие гостики, запрашали вас, господари, на хлеб, на соль, а теперь запрашают на бабину кашу. Да не так, а за гроши, за большие гроши наша каша масляная, добрая. Бабка просит каши отведать, бабку потешить, унучку поздравить. Не успела наша крестничка узрасти, велела кашу принести. Ну, будем спробовать кашу. Будем спробовать. А может, она горка и А, нет, наша каша добрая. Иди сюда. Дай Боже нашей Алисе на бытье, на житье, да на доброе здоровье. Кашки мне. Горелочки налейте, кашкой закусите, грошики его положите. Нашим дитяти добра, счастья и богатия. Так, грошики ложите, горелочку выпейте. Чтоб наша Алисушка спокойненькой и здоровенькой была. И никого, николи, особливо батьков, не турбовала. Так, выпивай, кашкой заедай. Чалавек нарадзіўся, сонейка усміхнулася. Хай свеціць гэтая сонейка нам усім на радасць. Здароўечка. Нехай Божа вашу дзяўчынку гадуе, ей легкую долю рыхтуе. Дай Боже нашему дитяти весь беды сгулять и веселье дождать. Дай Боже нашей дитяти расти в умный, разумный, красивый и богатый. Так, золотите нам торбочку. Жадаю моей внучечке, чтоб она росла здоровенькая, пригоженькая, разумненькая и как радовала своих батьков. Смачная каша. Молодцы какие. Дай Боже нашей Алисушке счастья и здоровья. И пригожости. Тарелочку выпейте. Кашки заешьте. Здоровья и счастья нашей дочушцы. Так, тарелочку выпей. Хочу выпить за коваля, який сковал такое дитя. За господара. За господара горелочку выпейте и кашкой заешьте. И грошиков не шкадуйте, вельми смачная каша. Я ложу на великое и долгое житье, как наша Алисушка долго жила и разумной была. Дякую. Смачная каша. Все вы купили кашку? Ой, добрая. А зараз, бабулька, подыходьте до мяне, надевайте хустку, становитесь. Так. А вот зараз вы повинны повернуться вокруг себе 3 разы. Кожный раз проговариваючи добрые пожелания своей внучке. Расти, моя внучка, здоровенькая. Так, добро. Наступное пожелание. Расти, моя внучка, пригожая. Ой, вельми добро. Расти, моя внучка, счастливая. Ой, добрая, ой, добрая. Расти, моя внучечка, добрая. Расти, моя внучечка, веселая. Ой, добрая. Расти, моя внучечка, богатая и умная. Ах, молодцы. Ну, прыгай, покажи, Ось які добрі у нас бабульки, а? Скачуть, як молодухи, а? Скажите, коли ласка, молодцы. Где ж эта пачка нашей девчины? Выбіраць, каваль наш. Ну-ка, давай сюды. Что там? А? Збіцень. А что правильно? Збілі ўсё. Там, напэўна, і гарэлка, і перец, і вот дружила цешча. Ну, троху і мёду добавила, верно? Это только. Все это говорится об тем, что жыццё бывае не толькі салодкім, але і горкім. Вот так. Тепла жадаем вашей хате здоровья, детям, батьку, мати, как не збяднели дух и вера. Как подчиняли в хату двери, любовь и ласка в полной мере, любовь и ласка в полной мере. А як блинов плыве дымок, стоит святами ваша хата, а як бяды боронит Бог, и каждый день вам дорит свята. Хай вас минают за руки лихие, люди злые струхи, хай утяжи подходит тесто. Хай у застолье будет тесно, шире слов и любой песня, шире слов и любой песни. А як блинов плыве дымок, стоит святами ваша хата, а як бяды боронит Бог, и каждый день вам дорит свята. Весна хай буде в хаті вічна, хати щастя шляхом млечным, світло надії в серцях будить. Любов хай ветер не остудит, живите долго, добрые люди, живите долго, добрые люди. Хай як блинов плыве дымок, стоит святами ваша хата, хай як бяды боронит Бог, и каждый день вам дорит свята. Хай як блинов плыве дымок, стоит святами ваша хата, хай як бяды боронит Бог, и каждый день вам дорит свята. Верабейкі пішаць, яны бабку ташаць хорошенько, хорошенько. Наша голубка покататься любит веселенько, веселенько. Отвезите бабку, отвезите Любку у корчонку, не в корчонку. Напоите бабку, напоите Любку горелашкой, горелашкой. Паважаныя бацькі, дзядулі і бабулі, вось бачыце вы гэта сімвалічнае дрэва пажаданняў. Вам трэба загадаць жаданне для вашай унучкі, і оно абавязкова збудзецца. Все ожидания сбудутся обовязково. Паважаныя гаспадары, вам шчасця, здароўя, вам жыць пажываць ды добра нажываць. Каб доўга жылі, каб здаровенькімі былі. Каб пілося вам і елася, і добра жыць хацелася. Вот всё. Бывайте здоровы, вам шчыра дзякуй, добра и здоровья. Сябры не мінаюць, і шчасця ад шчырага сэрца жадаюць. Хай грошы ў хаце заўсёды вянуцца, і вашы кішэні ад долараў рвуцца. Хай поўніцца смехам вашая хата, жывіце вы доўга, жывіце багата. Хай вашую хату мінаюць хваробы, і госці ўсе будуць вам даспадобы, і вашу гасціннасць мы не забудзем, і з вамі заўсёды сябрамі мы будзем, і вашу гасціннасць мы не забудзем, і з вамі заўсёды сябрамі мы будзем. Да пабачэння, да новых сустрэч! Запрашайце нас на вяселле!